У жніўні прыступаюць да работы сёлетнія выпускнікі медкаледжа, а паралельна прыёмная камісія набірае новых абітурыентаў. Будучыя першакурснікі змогуць атрымаць спецыяльнасці лячэбная справа фельчар-акушэр і сястрынская справа. Хтосьці вырашае падаць дакументы на бюджэт, многія ідуць па мэтавым наборы, а нехта выбірае платнае навучанне, які ў папярэднія гады асноўную ролю пры паступленні адыграе сярэдні бал школьнага атэстата. На сегодняшний день самой востребованной специальностью у нас является сестринское дело на основании общего базового образования. Уже конкурс составляет порядка 1,4 человека на место, и проходной балл на сегодняшний день на бюджетную форму обучения составляет около 8,4 баллов. То есть это достаточно высокие баллы. На остальные специальности, это сестринское дело и лечебное дело на основании общего среднего образования, у нас порядка 60% уже осуществлен набор. Ну вот остальные абитуриентов мы ждем до 6 августа, чтобы закрыть оставшиеся места. Вучыцца ў наш горад прыязджаюць юнакі і дзяўчаты з розных раёнаў Міншчыны. Калі раней у маладзечанскі медкаледж маглі паступаць толькі абітурыенты пасля заканчэння сярэдняй школы, то сёлета ўпершыню адкрыты набор і для выпускнікоў 9 класаў на спецыяльнасць сястрынская справа. Так што к свайму паўналеццю яны атрымаюць і атэстат аб сярэдняй агульнай адукацыі і прафесію. Такі варыянт, як выявілася, моладзь успрыняла станоўча. Пацвярджэнне таму высокія адзнакі атэстатаў. У аднаго з абітурыентаў сярэдні бал складае 9,9 з 10 магчымых. В Республике Беларусь во всех колледжах с этого года осуществляется набор на основании базового обучения. Только в каких-то колледжах это на основании лечебное дело, а у нас сестринское дело. Прыём дакументаў у медкаледжы ад абітурыентаў заканчваецца ў жніўні. Між іншым, пасля заканчэння вучобы камісія сёлета размяркоўвала і платнікаў па іх жаданні. Гарадскія і сельскія медустановы з ахвотай прымаюць маладых спецыялістаў у свае калектывы. А некаторыя будучыя першакурснікі яшчэ на пачатку вучобы плануюць сваю прафесійную будучыню. Вообще это было желание, оно само как-то пришло в 5 классе, то есть я нигде себе не представляла, кроме медицины, я даже не задумывалась о другом чем. Я иду на специальность сестринское дело. Мне нравится эта профессия, поэтому я буду хорошим специалистом, я так думаю. Я еще думаю, что после учебы здесь я пойду получать высшее образование, то есть лечебное дело. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.